Віруе свет, як птушка ў небе. Танцуе ветер тут жа, поруч. Ты б хацеў тут быць з намі, тут свет адкрываць, дзе здзейсніцца тысяча мрояў, ды яшчэ болей прыгод. Лячу, лунаю я ў аблоках. Калі лячу ўверх, шчаслівая медведзяня. Чую лесу цудоўны спеў. Шэпты траваў калышуць мяне. І ўжо ведаю я, што чакаюць прыгоды. Польская телевизия представляет фильм с серии «Медведик-фантазик. Таямница крышталя». Становится все холодней. Паўсюль иней ды лёд. Сюды. Осторожно. Войне. Кубик загадки. Змяюка. Змяюка-гадаўка. Гэта яна скрала крышталь з дупла дрэвы сустрэчаў. Гэта з-за яе замярзае сонечная краіна. Споўніўся жахлівы сон жучка. Пярсцёнак перастаў блішчаць. Згодна з прароцтвам кнігі, толькі блакітны мядзведзік можа выратаваць нашу краіну. Але як? Калі б я быў там на некалькі хвілінаў раней, на некалькі хвілінаў. Мабыць, Юлія і мядзведзік блукаюць недзе ў падзямеллях, шукаюць выйсця. Чакайце, можа, яны знойдуць крышталь і... Прасперо! Гэта тут. А што тут? Вуха зямлі. Тут чуваць усё, што адбываецца ў яе нетрах. Стойце! Не замінайце! Ай-ой, яны прапалі. Прапалі. У мяне нешта ў валасах. Не бойся, гэта толькі малы кажан. Ну, скажы нарэшце, што ты чула? Можа, ўсё не так дрэнна? Ой. Я памятаю старую мапу падземных калідораў. Мы можам трапіць толькі сюдою, вось тут, пад вадаспадамі. Перад вамі сапраўдны паход. Варушыцеся, інакш мы тут замерзнем. Ах. Паглядзі святло. О! О! І што цяпер? О! Мядзведзік! Мядзведзік, дапамажы мне! Цікава, як ми туди зойдемо. Цяпер ім дакладна канец. Не, гэта немагчыма. Кніга ніколі не памыляецца. Яшчэ трошкі, і мы адсюль выберамся. Адкуль тут столькі святла? Дзіўна. Расліны ў пячоры? Які прыгожы. Гэта наш крышталь. Адкуль ён тут?
мае сябры. Яны недзе зусім побач. Юлька, глядзі. Ён нас даганяе. Там выйсце. Мы ў пастцы. І што нам цяпер рабіць? Осторожно. Ура! Так. Усё будзе ў парадку. Медведик, дапамажы мне. Ой, у мяне ўжо няма сілаў. Адпачні, я зараз вярнуся. Осторожно! Ай-ой! Якое шчасце, што з вамі ўсё ў парадку. Прасперо! Гэта змяюка скрала наш крышталь, бо зваліліся ў падзямелле, я нырала, мядзведзік мне дапамог, мы ўбачылі святло, пайшлі туды, а там быў цэлы вырай кажаноў. Мядзведзік знайшоў крышталь, а прамень паказаў нам дарогу, а потым на нас накінулася агромністая змяюка. Мы ўцякалі, я ўжо думала, што... Хадзем за мной, тут сходы. Адкуль тут сходы? Іх ніколі тут не было. Гэтая гара заўсёды была недаступнаю. Ой, куды ён нас вядзе? Не ведаю. Крышталь паказвае яму шлях. Сюды!
Ой, ой, Неверагодна. Асабіста мне больш утульна ў гойдаючымся чароце. Дык вось якую таямніцу хавала гэтая гара. Я бачу дрэва сустрэчаў, яно ўсё зялёнае. Ён, што праўда, не зялёны, але сёе-тое ведае. Гэта Праспэро. Ага. А гэта жучок-весялун. Часамі ён кажа вясёлыя вершыкі. А гэта, мабыць, кубік загадкі. Ага, адкуль ты ведаў? Я бачу, што мне самой трэба прадставіцца. Капа, да вашых паслухаў. А цябе, мядзведзік, як клічуць, а? Я мядзведзік, блакітны мядзведзік. Даруйце, што пераб'ю. Хай яго клічуць... Фантазік? О, мядзведзік-фантазік. Я мядзведзік-фантазік. А куды вядзе гэты гасцінец? На вясёлку я ўжо не палезу. Сёння пройдуся нават па вясёлцы я. Віват наша блакітная медведзяня.